Ураджэнец Беларусі, які прайшоў праз 2 вайны, некалькі эміграцый і забарону на прафесію, але здолеў ператварыць усе жыццёвыя выпрабаванні ў мастацтва. Палатно расказвае гісторыю жыцця Курта Кетча, які прайшоў шлях ад гандляра віном у Гродні да акцёра ў голівудскім кіно. Курт Кетч, менавіта так яго ведалі ў Амерыцы, меў імя Ісер Кац. Ён нарадзіўся ў 1893 годзе ў Гродні, горадзе, які знаходзіўся на мяжы расійскай імперыі і быў напоўнены рознымі культурамі. Юнацтва малога Ісера праходзіла ў даволі традыцыйным для яўрэя асяроддзі. Перад Першай сусветнай вайной ён займаўся гандлем віном і, падавалася, нічога не прадказвала яго будучай зорнай акторскай кар'еры. Але вайна, як гэта заўсёды бывае, змяніла ўсё. Калі ў 1914 годзе пачаліся баявыя дзеянні, яго прызвалі ў царскую армію. Ужо ў першы год вайны ён трапіў у нямецкі палон. Для Ісера Каца гэта быў паваротны момант у жыцці. Пасля вызвалення Кац не вярнуўся на радзіму ў роднае Гродна, а застаўся ў Германіі. Там, на чужыне, ён паступова адкрыў сябе талент і любоў да сцэны. Першая акцёрская праца была ў Брэменскім тэатры. Ён хутка заваяваў прызнанне, але ўжо ў 1929 годзе вырашыў з'ехаць у Франкфурт на Майне. У лісце да дырэктара франкфуртскага тэатра Элвіна Кронахера Ісер пісаў: «Я шмат чаму навучыўся і магу жыць у Берліне, але іду з вас з завязанымі вачыма. Мне надакучыў Берлін, нягледзячы на добры прыбытак. Я больш не магу трываць берлінскае захапленне знакамітасцямі». У Франкфурце Ісер працягнуў сцэнічную кар'еру. У канцы 20-х і пачатку 30-х гадоў ён быў ужо добра вядомым у тэатральным асяроддзі, пачаў здымацца ў нямецкім кіно. Аднак у 1933 годзе, калі нацысты прыйшлі да ўлады, яго жыццё зноў змянілася. Новыя антысеміцкія законы пазбавілі яго магчымасці працаваць. Яўрэям і неарыйцам забаранялася займацца шэрагам прафесій, у тым ліку акцёрствам. Для Ісера гэта азначала фактычна канец кар'еры ў Германіі, дзе ён пражыў амаль 20 гадоў. Так ён быў вымушаны пакінуць краіну і пераехаць у Польшчу. Праз некалькі гадоў, калі непазбежнасць Другой сусветнай вайны стала відавочнай, ён перабраўся зноў, гэтым разам у Злучаныя Штаты Амерыкі. У 1941 годзе Ісер Кац пасяліўся ў Каліфорніі. Там жа ён стаў вядомым пад імем Курт Кетч. У Амерыцы яго чакаў новы ўзлёт. З пачаткам Другой сусветнай вайны амерыканскаму кінематографу былі патрэбныя акцёры, здольныя пераканаўча ўвасабляць ворагаў. Нацыстаў, афіцэраў вермахта, агентаў гестапа. Карацей кажучы, дрэнных хлопцаў, якіх заўсёды перамагаюць харошыя амерыканцы. Курт Кетч са сваім нямецкім акцэнтам і выразнай фактурай стаў адным з найбольш запатрабаваных акцёраў на гэтай ролі. Ён здымаўся ў антынацысцкіх драмах, прыгодніцкім кіно і трылерах. Амаль заўсёды яму даводзілася іграць адмоўных персанажаў, ліхадзеяў і інтрыганаў. Нават у апошняй сваёй кінапрацы ён паўстаў у вобразе адмоўнага персанажа. Адной з самых значных роляў для Кетча стаў удзел у фільме «Маладыя львы» ў 1958 годзе. У гэтым фільме здымаліся галоўныя зоркі тых часоў: Марлон Брандо, Дін Мартін і Монтгомері Кліфт. А яшчэ раней Кетч паспеў з'явіцца ў самым першым фільме пра Джеймса Бонда ў «Казіно Раяль» 1954 года. Амерыка падарыла Кетчу не толькі яркую кар'еру, але і шчасце ў асабістым жыцці. Ён ажаніўся на Хінді Кляйн Лерер, у пары нарадзіўся сын. У 1958 годзе Курт Кетч памёр у Лос-Анджелесе.